Хвалёны Jesús Христос, третий наш выпуск, коли можно так сказать, этой темы знакомства с Библией. Я особенно хотел бы скомментовать апошні, такі раздзел ці главу апошнюю з гэтага документу Другого Ватыканскага собора про натхнение Божие. Яна зусім коротенькая, але это такая як важная тема адносінаў паміж Бібліяй і касцёлам. Да, і я на аснове гэтага хочу такую трошку капнуць больш глыбей гэтую тэму. Вось гэты апошні раздзел, там ёсць такая цытата. Касцёл заўсёды лічыў і лічыць пісанне, як і святую традыцыю, найвышэйшым правілам сваёй веры. Натхнёнае Богам раз і назаўсёды, замацаванае на пісьме святое пісанне, нязменна перадае слова самога Бога, а таксама дазваляе голасу Духа Святога гучаць у словах прарокаў і апосталаў. І вось на што звяртаю ўвагу. Касцёл заўсёды лічыў і лічыць пісанне і святую традыцыю найвышэйшым правілам сваёй веры. Святая традыцыя пазначана з вялікай літары. І тут вот пытанне, да? Пра што ідзе размова? Што такое традыцыя? Традыцыя – гэта пераказ на працягу пакаленняў. Да? Вот старэйшае пакаленне перадае нешта там маладым. І традыцыі яны розныя. І ў касцёле, у хрысціянстве, таксама поўна розных традыцый. Дык вот культа традыцыі рабіць не трэба, таму што некаторыя традыцыі яны абсалютна не адпаведныя, ужо не своечасовыя, ужо не служаць для нас. Да? І мы самі ад некаторых традыцый паадыходзілі. Напрыклад, для некага будзе сенсацыяй, што вот эта вот навука, якая у нас ёсць пра 7 сакраментаў, што ў розныя часы хрысціянства такой навукі не было, у розныя часы па-рознаму лічылі. Напрыклад, мы маем 3 ўзроўні пасвячэння святарскага, гэта біскупы, святары, дыяканы, але яшчэ да Другога Ватыканскага собора былі субдыяканы, былі меншыя пасвячэнні лектараў і акалітаў, кантараў, калі не памыляюсь, але субдыяканы, напэўна, былі. Я яшчэ некалі сустрэў, ідучы ў кляштар, у нас яшчэ субдыякан быў, жывы субдыякан. Да. Чалавек, которага высветілі, атрымаў ён субдыяканат, і ён не стаўся пасля дыяканам, стаўся братам законным. Но это пра тое, што ёсць такія рэчы, которые ў касцёле мяняюцца. Не ўсе традыцыі актуальныя. Хаця многія стагоддзя можа нешта цянуцца, да, а потом раз, Таму што касцёл – гэта жывы арганізм. Гэта не нешта закансервіраванае, гэта жывы арганізм, который жыве, Бог жывы, людзі жывыя, разам з культурай, нейкія змены ідуць. Это трэба распазнаваць. Як Христос кажа, што мудры чалавек са сваёй скарбніцы дастае рэчы старыя і новыя. Вот это сапраўднае жыццё, што табе трэба ацэньваць, пастаянна ацэньваць. Не тое, што трасціся, мы зараз адмовімся ад нейкай традыцыі. Дык надо прызадумацца, ці яна ўвогуле нармальная гэтая традыцыя. Можа, на той час была нармальна, на сённяшні дзень ужо не. У часы Другога Ватыканскага собору быў такі прызыў сярод біскупаў, кардыналаў, каб адмовіцца ад тытулаў, калі звяртаюцца да біскупа, кажуць эксцэленцыя, што даслоўна трэба было перакладаць з латыні як наднябесны, альбо эміненцыя, так звяртаюцца да кардыналаў. Дык вось у часы собора быў сур'ёзны такі пастулат, каб адмовіцца ад гэтых тытулаў. Чаму? Канешне, мяне карожыць тое, што так можна звяртацца наднябесны. На латыні, да, але вышэй неба. Таму што это светскія тытулы. Таму што так звярталіся да каралёў, да знаці, да магнатаў, да, і касцёл это пераняў, нічога здаровага ў гэтым няма. Падобна,
пры папу Францішку, асабліва зрэшты ўжо пры папу Бенедыкту таксама ішла гэтая тэндэнцыя, каб падмяняць вот гэтыя ўсе такія ўзнагароды касцёльныя, канонікі, а раней яшчэ былі інфулаты. Я яшчэ некалькі такіх бачыў там інфулатаў. Вот. Ну, што это ўжо, я ўжо маўчу, ці адпавядае духу Евангелія, да, добра падумаўшы і калі прызадумацца, да, вот пра што ўвогуле прапаведваў Христос, ці это згодна з яго навукай. Ну, у сэнсе, што традыцыі мяняецца, вот што я хацеў сказаць. І цяпер ідзе, то есть яны розныя, да? І цяпер ідзе размова пра такую традыцыю, которая на ўзроўні Святога Пісання, вот, як кажа Сабор, з'яўляецца найвышэйшым правілам сваёй веры, нашай веры. Да. Пра што ідзе размова? Ёсць іншага роду традыцыя. Вот. Ну, не такая, які я даваў там зараз прыклады, ёсць іншага роду традыцыя. Напрыклад, тое, што габрэі святкавалі дзень адпачынку Бога ў суботу, і гэта быў шабат. Хрысціяне адразу ж сталі святкаваць у нядзелю. Даволі хутка гэта прыйшло. Вот. Гэта першае стагоддзе хрысціянства. Христос пра гэта нічога не прапаведваў. Ён не казаў, што так трэба зрабіць. Гэта традыцыя. І ў нас, у многіх, ёсць толькі некаторыя хрысціяне-адвентісты, напрыклад, 7-га дня, яны далей суботу святкуюць. Вот, это, ну, пратэстанцкая галіна. Ось, і ўсе пытанняў не ўзнікае, дык як это нядзеля, само сабой. Да. Ну, вот вам традыцыя, мы это называем традыцыяй з вялікай літары. Альбо тое, што ўзялі, адмянілі абразанне. Христос пра гэта не прапаведваў нічога. Гэта досвед духоўны апостала Петра і апостала Паўла, ну і ўсіх астатніх. И мы не сомневаемся ни грамма, что это досвед Божий, что сам Господь их вучил, хотя сам Христос про это ничего не казал. И в принципе традиция, которая, ну, яна ўжо гучыць у Новом Завете, у посланиях Паула, вот эта традиция такая ранняя, но але это традиция. Это не наказ Христовый был, так вот, паводле Евангелия. Ці, напрыклад, Христос меў вучняў і апосталаў, да, ну, мы казалі, што іншыя натоўпы былі вакол яго, вот, але мы нідзе не чуем, каб Христос сказаў пра біскупаў. Я ўжо маўчу пра папу рымскага, да, пра біскупаў. Пётр меў главенства сярод апосталаў, да, но але вот сам титул, папа рымскі, патрыярх, там біскупы, нават дыяканы, святары. Вот, это ўжо ранняя хрысціянская супольнасць, і это мы чуем у Новым Завете, але не з вуснаў Хрыста. І мы таксама это ўспрымаем як традыцыю, натхнёную Богом. То есть, само сабой, што я гэтыя рэчы не, як бы, ну, не крытыкую абсалютна, я просто паказваю, што ёсць іншы ранг традыцыі. Зусім іншы ранг. І вось пра такога роду традыцыю ідзе размова ў гэтым дакуменце касцёльным, што традыцыя на ўзроўні са Святым Пісаннем ёсць тым, што перадае нам веру. Хвала Христу! Рад, что вам понравилось это видео. Община «Мужчины Святого Иосифа» хочет и дальше развивать свои интернет-проекты, сайт, YouTube-канал, Instagram, TikTok. И вы можете в этом помочь. Будем благодарны за лайк под видео, репост своим друзьям. Будем признательны за пожертвования. Как сделать пожертвование, узнаете по ссылке в описании под видео. Во вкладке о канале, а также отсканировав QR-код. Также можно воспользоваться функцией спонсорства от YouTube. Ваши замечания, идеи и предложения пишите в комментариях. Подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить новые выпуски. Спасибо за молитву и помощь. С Богом!
І якая роля традыцыі у адносінах да Бібліі? Чаму вот гэтая традыцыя стала, паводле словаў сабора, на роўні з Бібліяй? Пратэстанты, калі крытыкавалі традыцыю сярэднявечную, традыцыі сярэднявечную, у прынцыпе, мелі рацыю. Разумею, што некаторых, вот калі я пра гэта пачынаю разважаць, казаць, што некаторых гэта карожыць. Таму што ёсць такая катэгорыя людзей, нават не крытыкуючы, але ёсць такая, што вот як толькі пачуюць, што пратэстанты маюць рацыю, а католікі маглі ў нечым там памыляцца, то ўсё, у людзей адразу паніка нараджаецца. Але, будзьме цвярозамі, будьме нейкімі трошку адэкватнымі, што ўсе мы грэшныя, ўсе мы Господа шукаем і памыляемся. Памыляюцца пратэстанты, памыляюцца католікі, памыляюцца праваслаўныя. І ўсе разам таксама Господа шукаем. Будзьме цвярозамі. Не трэба панікаваць ад таго, што нехта, папа Францішак некалі пазітыўна пра Лютера выказваўся. Памятаю, які это крык быў у касцёле, які скандал. Што няўжо Лютер у нечым меў рацыю? У нечым меў рацыю. І не проста так рэфармацыя пачалася, таму што сапраўды былі праблемы ў касцёле. Не ўсё там так гладка было. Не ўсё так гладка ёсць цяпер, само сабой. І тое, што пратэстанты, асабліва Лютер, і ён, зрэшты, не адзін быў, толькі што такіх людзей у касцёле даволі нават было, которые крытычна глядзелі. Іншая рэч, што там з Лютерам выйшла, як выйшла, што раздзел пайшоў, раскол, але многія людзі, шукаючыя, думаючыя, яны бачылі, што это ўсё-такі, рэальна, з гэтымі традыцыямі і практыкамі такімі пабожнымі ў касцёле, што былі праблемы. Чаго варты толькі культ пер'яў арханёла Міхаіла? Некаторыя жартакі пастаянна хадзіў ці ходзяць, што ў сярэднявечча рэліквій святога крыжа было столькі, што тут можна было б цэлы горад пабудаваць, а плот дык напэўна. Што індульгенцыі гэтай прадаваліся. Знаеце, для таго, каб ацаніць нешта, трэба проста падняць гістарычныя факты, трэба проста пацікавіцца гісторыяй. Это не трэба на ўзроўні ідэалогіі глядзець на гэтую тэму. Пратэстанты врэдзены, заразы, а мы католікі харошыя. Гэта не так рашаецца. Дык вось, ладно, не ўлазячы ў гэтую тэму. Я толькі хацеў сказаць тое, што Лютер у свой час, ён заўважыў вялікую праблему, што людзі трымаюцца ў пабожнасці розных традыцый, а яны не ведаюць святога пісання. Гэтая праблема мала памянялася у нас на сённяшні дзень. Можа, трошку лягчэй сталася. І Лютер гэта ўбачыў, і ў выніку гэтай праблемы з'явілася ягоная знакамітая тэза соля скрыптура. Толькі святое пісанне. І у гэтым была, я разумею логіку Лютера, бо ён бачыў, а касцёл дабаўляў, што таксама традыцыя. Соля скрыптура, соля традыцыя, І я разумею логіку Лютера. Это пытанне нейкай крайнасці. Ён бачыў гэтыя рэчы хворыя і рэагаваў так, як мог рэагаваць, ці прабаваў нешта змяняць у касцёле. Але што, напэўна, не прадугледзеў Лютер з гэтай тэзай, толькі пісанне, што не прадугледзеў і што пайшло ў крайнасць, гэта тое, што якраз такі пісанне, яно не звалілася нам з неба. Христос не напісаў ні адной кнігі. Пісанне ўзнікла, у прынцыпе, Новы Завет узнік, у прынцыпе, ў касцёле. У раннім касцёле, ў старажытным. Таму, калі мы адкідваем тэму традыцыі, этой ранняй апостальскай, мы, ў прынцыпе, адкінем таксама і тэму Бібліі. Христос не гаварыў, калі Христос сказаў, «Ідзіце прапаведвайце Евангелие», і пасылаў апосталаў прапаведваць Евангелие, не ішла размова, што гэта будзе кніга. Ішла размова пра тое, што вусна
трэба было прапаведваць Евангелие, это значит добрую вестку, которую апостолы пачулі ад Хрыста, яны таксама павінны былі прапаведваць. І вось прыходзіць момант, калі яны разумеюць, што раней ці пазней яны, апостолы, памруць, і гэтую добрую вестку трэба запісаць. Яны самі гэта зразумелі, не Христос ім гэта казаў, мы нідзе не бачым гэтаму пацвярджэння. І нават калі яны запісвалі, для іх это ў нейкай ступені проста была рукапіс, храналогія, кніга, але, напэўна, не ў кантэксце, што асобна кніга Новага Завету. Калі апостол Павел пісаў лісты, ён, напэўна, не меў свядомасці, што ягоныя пісьма уключаць у канон Новага Завета. Ён проста пісаў галатам, Тимофею, Тіту, рымлянам, ці ефесянам пісаў, ці карынцянам. Звычайная, простая рэч, да? І раптам гэта ўвайшло ў канон. І гэта не Христос. Сабіраў гэтыя кнігі, пасланні у Новы Завет, гэта ранняя апостольская традыцыя. Пра якую традыцыю ідзе размова. Таму, калі на яе закрыць вочы, то мы ў прынцыпе адкідваем увесь Новы Завет. І, канешне, узнікае пытанне вельмі сур'ёзнае. Гэтая традыцыя, якой традыцыі трэба трымацца, а дзе ўжо рэальна перагнулі палку і сапраўды не трэба трымацца ніякай традыцыі. Як паўтаруся, як Христос сказаў, што мудры чалавек дастае рэчы старыя і новыя, і ён павінен ацаніць. Это нельга чапаць, пакушацца нават на гэта нельга. А гэта, ў прынцыпе, ўсё неактуальна, можна спакойна забыцца. Так трэба рабіць, да, а не ў крайнасці ўпадацца. Бо мы часта праблема, што это пытанне крайнасці. Альбо адкінуць традыцыю, альбо судорожна, нервна трымацца традыцыі. А дзе шукаць сярэдзіну, і ў гэтым таксама, у этой тэме біблійнай, гэта якраз такі нейкая складанасць. Што датычыць старога запавету, то тут больш будзе, канешне, пытанняў. Першае пытанне, которое ўзнікала ў раннехрысціянскім касцёле, гэта якія кнігі натхнёныя. Якія кнігі натхнёныя Богам. Таму што старажытных рэлігійных тэкстаў было розных, поўна. Мы гэта, напрыклад, называем апокрыфамі. Гэта старажытныя рэлігійныя тэксты. Яны, зрэшты, нават некаторыя карысныя цалкам. Цалкам там легенды, міфы, у некаторых. Часам нашкодзілі некаторыя. Таму што людзі занадта ім паверылі. Некаторыя сапраўды карысныя, але гэта апокрыфы. І раннехрысціянскі касцёл, ён стаў перад гэтым пытаннем, якія кнігі натхнёныя Богам, а якія ўсё-такі не. Калі з Новым Заветам было больш-менш ясна, пытанняў тут, у прынцыпе, збольшага не было, то са Старым Запаветам пытанні былі, таму што самі габрэі, яны мелі розны падыход да таго, якія кнігі натхнёныя. Напрыклад, садукеі, яны ўспрымалі толькі Тору Маісея. Такая група людзей, з которой канфліктуе таксама Христос, яны не лічылі прарокаў як натхнёных. І садукеі не верылі ў тое, што ёсць жыццё пасля смерці, не верылі ў духа, што ёсць дух несмяротны. А фарысеі верылі. Фарысеі, калі можна сказаць, былі найбольш прагрэсіўнай групай. Рукапісы кумранскія адкрылі, што яшчэ там былі эсеі, што яны такія найбольш былі ўжо прадвінутыя, такія прагрэсіўныя, найбольш набліжаныя да Хрыста, да гэтага чакання Месіі і так далей. Это былі розныя групы, так што у эпоху Старога Запавету, у эпоху Хрыста, такой нават адзінай пазіцыі не было, якія кнігі натхнёныя. І быў такі старажытны пераклад, который называўся пераклад 70. Альбо недзе падаецца, што іх было 72. 70 альбо 72 старцы, которые кнігі Старога Запавету пісаліся на старажытнай габрэйскай мове, яны іх пераклалі на грэцкую. Таму што
тагачасны свет, Рымская імперыя, там, да, і гэтыя культуры. Асноўная мова была грэцкая, праяўленнем культуры, людзі чыталі па-грэцку. Вось. І плюс яшчэ акупацыя. Многія габрэі ўжо былі там, ну, у іншых дзяржавах і нават не валодалі габрэйскай мовай. І вось гэтыя таямнічыя 70 старцаў, яны перакладаюць на грэцкую мову. І габрэі лічылі, большасць габрэяў лічыла, што вось гэты пераклад 70, гэта і ёсць, ну, вот гэтыя кнігі Божыя натхнёныя. Традыцыя касцёла гэты пераклад 70 называе Септуагінта. І Ватыканскі сабор лічыць гэта асноўным перакладам. Таму што рукапісы былі розныя, і гэтыя кнігі перапісваліся, да, вот, абрыўкамі там даходзілі. То есть мы гэта прымаем за аснову. І так падае сабор. Пераклад на лацінскую мову, которую зрабіў святы Іеранім, так званая вульгата, таксама як бы папулярна прынята саборам, але ўсё-такі аснова это Септуагінта. Дык вось, у Септуагінце, у гэтым перакладзе 70, няма некаторых кніг Старога Запавету, которые мы прымаем на сённяшні дзень у касцёле каталіцкім. Напрыклад, кніга Сіраха, Макавеяў, там, ну, яшчэ іншыя. І старажытны касцёл меў пытанне, ці гэтыя кнігі натхнёныя Богам. І многія лічылі, што не натхнёныя. Для мяне, калі стаў вот, спецыяльна рыхтуючы этот ролик, эту тэму, стаў этой тэмай больш неяк там нагадваць сабе, чытаць і прабаваць там нешта ўзгадаць, то я трошку нават здзівіўся, што на самой справе так шмат айцоў касцёла першых стагоддзях лічылі вось гэтыя кнігі не натхнёныя. Яны былі дапісаныя да этой Септуагінты пазней, не з самага пачатку. Іх у нейкай ступені уключылі ў канон Септуагінты. І, як пішуць даследчыкі, што, ў прынцыпе, пад вялікім уплывам, аўтарытэтам святога Аўгустына, ну і пасля некаторых сабораў, рымскі, здаецца, там нейкі сабор быў, вось, што пад уплывам Аўгустына гэтыя кнігі ўвайшлі канон Старога Запавету. Но это ўсё ў кантэксце традыцыі. Паглядзіце, вот, ну, мы сёння прымаем, у нас нават пытанняў не ўзнікае. Ну, Біблія і Біблія, да. Аказваецца, не ўсё так проста было, што это вот Бог не даў нам гэтай кнігі, вот прям такі гатовай. Люди, которые хочуць такой упэўненасці, яснасці, каб ні ў чым не сумнявацца, вот, яны будуць у гэтым моменце расчараваныя, але Бог наш такі. У нейкай ступені можна мець прэтэнзіі да Бога, да, чаму ты не даў такой нам Бог такой яснасці? Я ведаю чаму. Таму што Бог хоча, каб мы яго шукалі. Ён не зацікаўлены, каб мы былі закансервіраванымі слоікамі, ось, каб мы сталіся бетонам нязменным. Бог хоча, каб мы былі жывымі і яго шукалі. І ў гэтым, між іншым, таксама, магчыма, праяўляецца вот нейкая творчасць, богашуканне. Не ведаю, я не хачу за Бога адказваць, але факт той, да, што віноўнікам вот гэтых усіх пытанняў, у прынцыпе, з'яўляецца ён. У канцы-то канцоў Христос же мог сам узяць усё напісаць. У канцы-то канцоў. Альбо вот просто сказаць: дарагія мае, вот столькі кніг Старога Запавету, остальное ўсё не. Не, ён такога не зрабіў. І з гэтым ёсць свае пытанні. І вось этот канон узнікае ў традыцыі. Да. Таму, ну, мы кажам традыцыя з вялікай Т. З вялікай літары Т. Мы гэта адрозніваем. Традыцыі пазнейшыя і вот такога роду традыцыі, у выніку которой фарміруецца ўвогуле вось гэты твор, который мы называем Біблія, за которую так трымаемся. Ну, неяк так, гэтая гісторыя выглядае. Што да канону Старога Запавету, то пасля ўжо будзем яшчэ разбіраць з вами ўжо канкрэтна саму кнігу, там, можа, нават у рукі там недзе возьмем, але часта ў Бібліі будзе напісана кнігі Старога і Новага Запавету кананічныя і некананічныя. Ідзе размова, што якраз такі пра Стары Запавет. Кананічныя, вось гэта Септуагінта, это Стары Запавет кнігі. Некананічныя гэта тыя, которые былі далучаныя.
І калі напісана кананічныя і некананічныя, то гэта ў прынцыпе тое, што прымае касцёл каталіцкі і праваслаўная царква. Калі будзе напісана проста кананічныя, значыць там не будзе гэтых спрэчных кніг старога запавету, которые доўгі час лічылі, што яны ўсё-такі не натхнёныя Богам. Але цікава, што, напрыклад, некаторыя пратэстанцкія цэрквы, служыцелі, пастары, хаця ў іх у каноне няма гэтых кніг старога запавету, але яны карыстаюцца асабліва кнігай Сіраха. Вельмі глыбокая кніга, это кніга мудрасці Божай. І памятаю, як я некалі слухаў пастара Шевченка, і ён там, зрэшты, не адзін раз нават там кажа: «Браце, не ищите этой книги, этой книги у вас нет». І ён цытуе Сіраха. Я памятаю, як хадзіў у калонію, у мяне былі там пратэстанты, поўнаевангельскія і пяцідзясятнікі, і некаторыя прасілі, каб я ім прынёс кнігу Сіраха альбо прынёс кнігі кананічныя і некананічныя. Вельмі многім падабаецца, калі тыя спрэчкі ўсе былі наконт кананічнасці кніг старога запавету, пазіцыя святога Атаназія, который сказаў такую фразу, што магчыма гэтыя кнігі не натхнёныя, гэтыя некананічныя, але як жа ж яны карысныя для духоўнага жыцця і для маральнага. Таму давайте іх уключым і будзем чытаць. І многія цытуюць Атаназія, што давайте мы скончым гэтыя спрэчкі, это ў раннім хрысціянстве, і проста іх ўсё-такі прымем, як сапраўды нешта Божае і карыснае. Я так сабе яшчэ па-свойму неяк там каментую, мы дакладна гэтага не вырашым, якія кнігі натхнёныя ці не, бо это сапраўды вырашала традыцыя тая ранняя, а мы проста яе прынялі. І гэтага трымаемся, і лепей за ўсё тую тэму не чапаць, таму што нам усе фундаменты нашы рухнуць тады. І я сабе так гэтую падобную як Атаназія залатую сярэдзіну недзе шукаючы, я так кажу, што некалі пачуў тую фразу, што Бог больше свайго слова. Ён стаў гаварыць да нас, але это нейкая частка. Тое, што запісала Евангелія, сабор кажа, што гэта прадуманыя кнігі, тут няма нічога лішняга, і ўсё, што было неабходнае, тут запісана. Але апостол Ян кажа, што ніякія кнігі не змесцяць таго, што ўчыніў Хрыстос і што гаварыў. То есть ён гаварыў больш, чым гэта запісана. Таму это важная фраза, што Бог большы, чым гэтая кніга. Гэтыя кнігі біблійныя, яны неабходныя, это мінімум, каб нам пачаць. Без гэтага ніяк. Але Бог большы. І Бог можа гаварыць з людзьмі са сваімі напрамую, без Бібліі. Бог можа прагаварыць праз іншых людзей, праз літаратуру светскую, праз фільмы. Нават праз гэта ведаю поўна гісторыяў, як Бог гаворыць. А тым больш ужо, праз такія кнігі, которые нехта лічыць чамусьці некананічнымі. Праз іх таксама тым больш Бог можа прагаварыць. У мяне некалі быў такі цікавы эпізод, калі тут ужо і мне не хапае трошку ведаў. Напрыклад, канон касцёла каталіцкага прымае кнігу Ездры і дзве кнігі макавейскія, але, аказваецца, ёсць яшчэ трэцяя макавейская і нейкі там, здаецца, Іерусалімскі сабор ці антыёхскі, ці александрыйскі, не ведаю, даруйце, прымае яшчэ чацвёртую макавейскую, аказваецца, недзе мне там мелькнула, а яшчэ недзе там ёсць другая і трэцяя Ездры. І ў некаторых бібліях праваслаўных гэтая другая і трэцяя Ездры ёсць. І я некалі здзівіўся, для мяне это кніга, которая не ўваходзіць у наш каталіцкі канон, пратэстантаў тым больш не ўваходзіць. Я некалі здзівіўся, калі праз чалавека, не сумняваюся, што Гасподзь праз яго гаворыць. Это пацвярджалася мне много-много гадоў, што Дух Святы многія рэчы адкрываў, і Бог прагаварыў праз другую альбо трэцюю кнігу Ездры. Я помню, я так здзівіўся, думаю, як это Бог прагаварыў, калі гэтая кніга не ў каноне. Бог так можа. Ён Бог, давайте супакоімся і дазволім Богу быць Богам. Але такія пытанні ёсць,
Адносна Новага Завета такіх пытанняў няма. Таму асабліва тым, каму цяжка тую тэму зразумець, я проста раю, там, трымайцеся Евангелія, пасланняў Новага Завета, тут увогуле пытанняў увогуле ніякіх няма. Да? Ну, да Старога Запавету наконт натхнёнасці кнігаў нейкія там пытанні былі. Вось. І ну, проста нават на будучыню, калі ўжо нехта, спадзяюся, натхняючыся гэтымі маімі нешчаснымі ролікамі, калі нехта захоча сабе купляць Біблію, набыць, то адразу звярніце ўвагу, каб там было напісана кананічныя і некананічныя. Да, гэта будзе ну, такі канон, который мы прымаем у касцёле каталіцкім, і там будзе вось гэтыя узгаданыя хаця бы кніга Сіраха ці кнігі макавейскія. Гэта так ужо на будучыню нам. Пахвалёны Езус Христос.